Вітаю, шановне господарство! Як ужо было заўважана, гэта не агляд кіно. Гэта так званы спецвыпуск, пасвечаны даволі арыгінальнай тэме. Вы ніколі не заўважалі якіх-небудзь несупадзенняў у назвах фільмаў у нашых кінатэатрах з іх арыгіналам? Так, большасць проста не звяртаюць увагі, але я вырашыў паглыбіцца ў гэту тэму, каб можа нават каму-небудзь расплюшчыць вочы, таму што гэта ўжо пераходзіць усе межы. Рускі пракат як быццам проста здзекваецца з Галівуда і з саміх гледачоў. І гэтага здзеку накапілася ўжо столькі, што я вырашыў зрабіць свой рэйтынг самых недарэчных, бязглуздых і дэбільных рускіх назваў заходніх фільмаў. Думаю, пасля такога пафаснага ўступу можна і пачаць. Россия, Российская Федерация, великая держава, краіна двух частак свету. Але якая справа з кінематографам? Можа, калісьці даўным-даўно быў такі час, калі Россия могла зняць нешта сапраўды каштоўнае для сусветнага кіно. Але зараз ідзе поўная дэградацыя рускага кінематографа. Нічога нармальнага прыдумаць не здольны, і прыходзіцца пазычаць ідэі з Амерыкі. То бок проста капіяваць фільмы і серыялы, перарабляючы іх на свой лад. А калі яны спрабуюць зняць нешта сваё, то верагоднасць таго, што атрымаецца нешта нармальнае, прыкладна роўна таму, што Ларс фон Трыер здыме фільм без сексу. І хаця самі здымаць не ўмеюць, але ж маюць панамоцтва называць замежныя фільмы так, якім захочацца. Не зразумейце мяне няправільна, англійская і руская мовы вельмі розныя. І там ёсць свае славечкі і фразы, якія могуць не мець аналагічнага перакладу, як у выпадку з фільмам «Кік-Эс». Гэта такі амерыканскі выраз, які даслоўна перакладаецца як «штурхнуць у зад». Яму далі пераклад «піпец». Але тут перакладайце як хочаце. Піпец, трындзец, тут гэта не мае вялікага значэння. Але я хачу расказаць пра пераклады тых назваў, дзе няма ніякіх фраз ці славечак, бо рускаму пракату нельга так проста взяць ды перакласці. Я ўпэўнены, што такія словы вісяць у іх дзе-небудзь на дзвярах. Пачну з тых, якія не патрапілі ў топ-3, але якія, на мой погляд, таксама дастаткова недарэчныя. Вось, напрыклад, усім добра вядомы і папулярны серыял Джей Джей Абрамса «Lost», што ў перакладзе «Згубленыя». Рускі пракат яго пераклаў як «Астацца в жывых». Ды і нібыта ўсё не так кепска, пакуль не надышоў апошні сезон серыяла, дзе стала вядома, што ўсе героі даўно загінулі. Цікава, як жа ім пасля гэтага астацца в жывых? Пракатчыкі гэтак самі ствараюць сабе праблемы, як у выпадку з гэтым фільмам «The Hangover». Фільм пра тое, як маладыя хлопцы ў Лас-Вегасе перад вяселлем свайго сябра напіліся нечага не таго і на наступную раніцу сустрэлі вынікі. І замест таго, каб лагічна і даслоўна перакласці фільм як «Пахмелле», яго вырашылі назваць «Мальчишнік в Вегасе». Ну, бывала і горш, але ж ніхто не чакаў, што з'явіцца сіквел, дзе дзеянні цяпер адбываюцца не ў Вегасе, а ў Бангкоке. І як жа рускі пракат выкруціцца? «Мальчишнік 2. Из Вегаса в Бангкок». Геніальна! А потым і трэці фільм, які назвалі «Мальчишнік. Часть 3». Яны як быццам называюць фільм, потому што ў ім убачылі арыгінальныя назвы, яны нават і не ведаюць. Уявім, як это все адбываецца. Ну чё, Сань, как тебе фильм? Да ничего так. Как назовем? Ну как? Америкосовцы набухались в Вегасе. Следовательно, мальчишник в Вегасе, как же еще? Уверен? Да конечно. Сань, а может все-таки посмотрим на оригинальное название? Да забей. А вось не вельмі вядомы мультфільм «Animal Triton Force». У России он выйшаў под назвай «Звездные войны. Путь сквозь вселенную». Не, вы не подумайте, гэта не зорныя войны, гэта зорныя войны. Гэта ўсё змяняе. Ды патрапся ты, рускі пракатчык, фанатам зорных войнаў. А ўвогуле, франшызе «Зорныя войны» вельмі пашанцавала з перакладам, бо магло б быць і так. «Войны звезд», эпизод 3. Возмездие. Але што ўсё ж адчыніць мой рэйтынг? Трэцяе месца займае фільм, які даказвае, што гэта хвароба з перакладам пачалася ўжо даўно. «Some Like It Hot». Не, я, канешне, разумею, што ў 60-е ў СССР такія назвы, як «Некаторыя любяць пагарачэй» былі проста недапушчальны. Гэта ж сапраўдная амерыканская пошласць. Трэба было прыдумаць нармальную назву. І ў выніку в джазе только девушки.
Але праз некаторы час фільм пачаў мець две назвы, і савецкую, і арыгінальную, так што гэта толькі трэцяе месца. У 2008 годзе выйшаў даволі арыгінальны фільм псевдадакументальнага жанру. Дарэчы, прадзюсер якога той жа Джей Джей Абрамс. Ён называецца Кловерфілд. Калі я паглядзеў яго першы раз, ён мяне вельмі ўразіў. Цікава тое, што ўвесь фільм быў засняты як бы на відэакамеру герояў. І гэты стыль з камеры, якая амаль увесь час трасецца, дазваляе табе адчуць удзельнікам падзей фільма. І ўвогуле ён быў дадзены як сакрэтны матэрыял. Так што, на мой погляд, карціна атрымалася ўдалай, хаця б за сваёй ідэі і арыгінальнасці. Але якой халеры я глядзеў яго пад назвай «Монстро»! Не, спакойна, зараз разбярэмся. Пракатчыкі не зразумелі, што значыць Кловерфілд. А гэта нічога не значыць, гэта месца, дзе адбываліся дзеянні фільма. І ў іх там, напэўна, адбыўся цэлы скандал на тэму, як перакласці гэты фільм. Саня, что такое Кловерфилд? А хрен его знает. Слушай, а как нам назвать этот фильм? Ну как? Монстр бегает в Нью-Йорке, следовательно... Монстр, Саня, ты гений. Не, Ваня, фильм будет называться «Монстро». Это типа отсылка к фильму «Психо»? А хрен его знает. Сань, ну может все-таки разок подумаем логически? Не. Саня, ну разве монстр не странно звучит? Да забей. Сур'ёзна, я не разумею, па якой логіцы яны гэта вырашаюць. Выглядае як нейкая абдрукоўка. Якія рэчывы яны там прымалі, каб прыдумаць такую назву? Кокаином. Эх, ладно, «Монстро», другое месца. А ведаеце, бывае такое, што назву фільма ўвогуле не перакладаюць. Вось, напрыклад, «Обливион». Чаму б не перакласці «Забвенне»? Таму што арыгінал прыгажэй гучыць? Я не ведаю, але атрымліваецца дурна. Менавіта так здарылася з франшызай «Зорны шлях». Для тых, хто не ведае, у калекцыі франшызы ёсць 12 паўнаметражных фільмаў, і 11-ы, можна сказаць, перазапусціў усю гісторыю нанова. Называецца ён проста «Стар Трек». Па-руску гэта «Звёздны путь». Здавалася б, што цяжкага, перакладуць як звычайна. Але не, яны вырашылі адрозніваць новыя фільмы франшызы ад старых тым, што не будуць перакладаць назву «Стар Трек». Logical. Але я бы не кранаў «Стар Трек», калі б не гэта. «Стар Трек. Возмездие». У 2013 годзе выйшаў чарговы «Зорны шлях», працяг новай гісторыі і, дарэчы, атрымаўся вельмі ўдалы. І замест такой класнай і арыгінальнай назвы для франшызы, як «Зорны шлях у цемру», яны вырашылі ўзяць банальнае «Возмездие». І гэтаму выпадку я даю першае месца. Чаму менавіта гэтаму? А прыкол вось у чым. У 2002 годзе выйшаў «Стар Трек Немезіс», які пераклалі «Звёздный путь. Возмездие». Як? Што за фігня? Не, яны, значыць, ужо аднойчы выдумалі гэтай франшызе сваю назву, а потым выкарысталі яшчэ раз? Я не разумею, яны што, забылі пра гэта? Ці наадварот? Ну мы ўжо выкарыстоўвалі такую назву, але гэта было даўно, 11 год назад. Так што можна яшчэ раз, ніхто і не заўважыць. И тогда было «Звездный путь. Возмездие», теперь «Стар Трек. Возмездие». Ну все, красава. Возмездие. Это улюбённое слово русского прокату. Возмездие. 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 Войны звезд. Эпизод 5. Возмездие. І, дарэчы, ніколі не здагадайцеся, хто рэжысёр апошняга «Стартрека». У мяне складваецца ўражанне, што рускі пракат за нешта ненавідзіць Джей Джей Абрамса. Можна скласці асобны спіс перакладаў яго фільмаў, але мой рэйтынг на гэтым заканчваецца. Фух, не ведаю, ці знойдзецца герой, які даглядзеў гэта відэа да канца, але калі такія ёсць, то дзякуй за ўвагу. Гэта быў мой агляд рускіх перакладаў замежных фільмаў. Хаця, хутчэй, гэта было падобна на выплеск маіх эмоцый гнева, які накапіліся за даволі доўгі час, але лічыце, што гэта быў агляд. Спецвыпуск. Спадзяюся, што хоць каго-небудзь я зацікавіў. І магу параіць адно. Часцей глядзіце арыгінальныя назвы фільмаў. Не дайце рускаму пракату вас абдурыць. Да сустрэчы! Саня, почему качество моей фотографии хуже твоего? А хрен его знает.